Лукашенко паехаў у поле асабіста кантраляваць бітву за ўраджай. Хаду ў большай кампаніі інспектаваў у Смалявіцкім раёне Менскай вобласці. Агулам па краіне, рапартуюць чыноўнікі, сабралі 13% збожжавых і збожжабабовых. Аднак ці спрыяюць такія інспекцыі дасягненню лепшых паказчыкаў ураджаю? І чаму Лукашенко гэтак любіць штогод выязджаць у поле? Ірына Дарафейчук. Уборка идет, и я думаю, что где-то 18% влажность будет. Спраўдзіў вільготнасць зерня і загадаў паскарацца. Як і штогод, Лукашенко асабіста інспектуе уборачную кампанію. Сёння на Меншчыне ў Смалявіцкім раёне. 2 миллиона к концу недели у тебя будет? Постараемся. Нет, так будет или не будет? Что постараемся? В связи с погодными условиями, если будут Если похожие такая дни, погода то будет, понятно. Да, если такая, то будет, да. Міністр сельскай гаспадаркі проста ў поле даклаў пра поспехі. Из плана 1 992 000 гектаров мы убрали на сегодняшний день 265 тысяч гектаров или 13% от уборки. Урожайность на сегодняшний день составляет 41,4 центнера с гектара. По сравнению с прошлым годом плюс 7,3 центнера с гектара. Прычым да прыезду Лукашэнкі рыхтавалі не толькі справаздачу. Перекрываются дороги, весь персонал думает, как это обкосить вокруг столбов, красивую картинку сделать, чтобы Лукашенко хорошо смотрелся, а не думают, как убрать урожай. То есть не то, что весь район, весь колхоз, а весь район или даже областное начальство все думают, как это вот перед Лукашенко не ударить в грязь лицом и сделать красивую картинку. Прыгожую картинку імкнуцца стварыць яшчэ і на паперы. Днямі падчас селектарнай нарады Лукашенко чарговы раз запатрабаваў сабраць 11 мільёнаў тоннаў ураджаю. Вы уверены, исходя из того периода, что мы убираем, что у нас будет 11 миллионов тонн? Каб дасягнуць гэтай лічбы, ўжо не першы год да збожжа ў падліках дадаюць рапс, бабовыя і кукурузу. Толькі апошні сёлета плануюць сабраць больш за 2 мільёны тоннаў. Было решено увеличить посевы кукурузы на зерно. Практически площади посеяны на 30% больше предыдущего года. Так как эта культура более высокоурожайная, ставка была сделана на получение дополнительного урожая за счет зерна кукурузы. Аднак чаму Лукашенко настойвае, што патрэбна сабраць менавіта 11 мільёнаў тоннаў? Гэта нарматыў яшчэ з 70-х гадоў, тлумачыць Миколай Лысянков. Сегодня мы столько хлеба не потребляем. Нам для того, чтобы был хлеб, батон условно на столе у каждого белоруса в доступе, да, хлебобулочные изделия, достаточно 2 миллиона тонн зерна вырастет, да, ну еще плюс 1 миллион на семена на следующий год заложить, да. Остальное зерно, это идет фураж на корм скоту. Но туда логично использовать и ту же кукурузу. Яшчэ одно актуальнае пытанне так званай бітвы за ўраджай – недахоп працаўнікоў. Чтобы с кадрами был порядок. Паводле Міністэрства сельскай гаспадаркі для арганізацыі жніва бракавала амаль 3000 чалавек. Таму на палі выехалі не толькі прапагандысты, якія проста пагаварылі на фоне трактора. Вообще за сельским хозяйством, за всем вот этим, что мы сейчас видим за нашими спинами, будущее. Але і настаўнікі. Іх у тэлеграм-канале Міністэрства адукацыі паказалі ўжо за стырном камбайна. Здравствуйте. Конечно. А кіраўнік Гарадзеншчыны Юрый Караеў паводле праўладнага тэлеграм-каналу не толькі пракантраляваў працэс уборкі, але і сам намалаціў 7 тоннаў збожжа. 2800 человек привлекается, из них это 1400 с других отраслей экономики, с других предприятий, в том числе МЧС, МВД и другие. 300 человек – это студенты высших, средних, специальных учебных заведений, и 1000 наших людей, которые будут переведены с трактора на зерноуборочный комбайн. Бракуе, паводле чыноўніка, не толькі працаўнікоў у полі, ёсць недахопы тэхнікі. Аўтатранспартныя сродкі для уборкі прыцягнулі і з прамысловых прадпрыемстваў, і з іншых галінаў гаспадаркі, і з Міністэрства абароны. Ірына Дарафейчук, Белсат. Новы апостальскі нунцый Ігнацьо Чефалія сустрэўся з кіраўніком МЗС Беларусі Максімам Рыжанковым, ды уручыў яму копіі даверчых граматаў. Як зазначае прадстаўніца хрысціянскай візіі Наталя Васілевіч, раней Ігнацьо Чефалія працаваў у Венесуэле, дзе займаўся, сярод іншага, пытаннямі вызвалення палітычных вязняў.
Я думаю, што у пэўным сэнсе цяперашні нунцы ён таксама зможа выканаць хоць у нейкім такім набліжэнні вось гэтую такую функцыю камунікацыйную, скажем, нейкім адкрыць новы дыпламатычны канал не толькі для дыялогу паміж рэжымам Лукашэнкі і Ватыканам, але і паміж грамадзянскай супольнасцю і рэжымам. Сумныя рэаліі айчыннага гандлю. Якасць харчоў у беларускіх крамах зніжаецца. Гэта рэгулярна заўважаюць пакупнікі. Чыноўнікі ж праблему публічна таксама прызнаюць і спрабуюць яе развязаць больш жорсткімі захадамі. А што рабіць спажыўцам, якія заўважылі ў краме гнілыя плады або ўвогуле набылі мяса не першай свежасці? Падрабязней у матэрыяле Ірыны Юр'евай. Как вам грибочки в грине? Гэткі тавар прапаноўваюць у адной з сеткавых крамаў у Менску. А вось кадры з Гомля. Так, светофор у нас, яблочки. Кадрамі з гнілой садавіной і гароднінай беларусы апошнім часам дзеляцца ўсё часцей. У Міністэрстве антыманапольнага рэгулявання і гандлю заявілі, што пра сітуацыю з няякаснай прадукцыяй ведаюць. Але гэтая праблема мае лакальны характар. Патлумачылі чыноўнікі і прычыну, чаму на паліцы айчынных крамаў трапляюць гнілыя плады. В первую очередь это говорит о том, что в конкретном торговом объекте нету хозяйки. Нету человека, который следил бы в лице заведующего магазина, непосредственно кто у нас там, продавец, который непосредственно работает с этой группой товара. Пакупнікам, якія заўважылі ў краме гнілую садавіну і гародніну, у Марх параілі пакінуць запіс у кнізе скаргаў. Аднак больш эфектыўна для развязання праблемы будзе ўсё ж зафіксаваць няякасны тавар на відэа або фота, адзначыў праваабаронца Павел Левинов. И обратиться при помощи этой единой интегрированной системы электронных обращений в компетентный орган, вот, и приложить это видео или фотографии. Тогда вы можете получить более-менее адекватный ответ. Іншая рэч, калі купляеш візуальна якасны тавар, а перад спажываннем бачыш прыкрую неспадзеўку. Напрыклад, недапечаны ўсярэдзіне хлеб або папяровае мяса. У сітуацыі, калі вы ўжо набылі сапсаваныя харчы, важна захаваць касавы чэк і упакоўку з непашкоджанай маркіроўкай тавару, раіць Павел Левинов. Можно вернуться в магазин и потребовать, чтобы вам заменили этот товар, либо вернули деньги. Вот. А также можно пробовать, если товар вам меняют, получить скидку за новый товар, потому что вы еще раз тратили свое время, тратили свои деньги. Марх, у сваю чаргу, з 1 ліпеня ўзмацніў кантроль за пратэрмінаванай прадукцыяй. Цяпер рашэнне аб прыпыненні працы крамы чыноўнікі прымаюць паводле больш строгіх крытэрыяў. У ведамстве такую захаду патлумачылі тым, што гандлёвыя арганізацыі пасля візіту кантралёраў найчасцей толькі часова выпраўляюць хібы і пазней вяртаюцца да парушэння заканадаўства. Ірына Юр'ева, Белсат. У вёсцы Сцяпанкі, што ў Жабінкаўскім раёне на Берасцейшыне, згарэла драўляная Свята-Міхайлаўская царква. Яе пабудавалі ў 1780 годзе ў стылі барока. Царква мела статус гістарычна-культурнай каштоўнасці рэспубліканскага значэння. Рубрыка без каментара.